Цешыць адно, што больш ніхто не зможа ні фізічна, ні псіхалагічна здзекавацца з майго сына. Гэта словы маці Андрэя Паднябеннага, які памёр у калоніі нумар 15 у Магілёве. Палітвязню было 36 гадоў, у яго засталіся дзеці. Дакладная прычына смерці грамадзяніна Расіі невядомая. Чарговая гібель за кратамі адбылася на фоне неаднаразовых заяваў Трампа пра вызваленне палітвязня ў Беларусі. Ірына Дарафійчук. Чарговая смерць палітвязня за кратамі, пра якую стала вядома праваабаронцам. Андрэй Паднябенны загінуў 3 верасня ў магілёўскай калоніі. Былыя палітвязні сведчаць, што ён займаўся актыўна спортам, у яго не было нейкіх хваробаў. Пра смерць палітвязня паведаміла ў сацсетках ягоная маці. Моя крывіначка, моя пацерачка адбываў непамернае пакаранне ў Магілёве, ПК-15. Нейкая сволач пазбавіла яго свабоды, а затым і жыцця. Адыходзяць найлепшыя. Мае залатыя ўнучачкі засталіся без бацькі. 36-гадовы індывідуальны прадпрымальнік Андрэй Паднябенны на выбарах 2020-го быў назіральнікам. Абураны фальсіфікацыямі, ён пісаў скаргі ў пракуратуру, удзельнічаў у акцыях пратэсту. Затрымалі мужчыну ў лістападзе 2021-го. Больш як праз паўгода суддзя Анатоль Сотнікаў прысудзіў яму 15 гадоў калоніі паводле шэрагу артыкулаў. Пазней да гэтага прысуду дадалі яшчэ год і 8 месяцаў. Былы палітвязень Ягор Марціновіч выказаў у сацыяльных сетках свае думкі наконт прычыны гібелі Андрэя Паднябеннага. Сярэдняму палітвязню, асуджанаму за гвалт у адносінах міліцыянераў, будзе цяжэй, чым таму, хто трапіў па артыкуле за ўдзел у пратэстах. Таму мне нават цяжка ўявіць, якое пекла магло быць створана ў калоніі для Андрэя Паднябеннага, асуджанага за падпал машыны начальніка дэпартаменту выканання пакаранняў. Гэтае меркаванне пацвярджаюць іншыя кейсы, кажуць праваабаронцы. Напрыклад, у дачыненні як Арцёма Нішчук, калі яго жонка паведамляла пра тое, што яго асабіста збіваў начальнік Лазаренка, бо ў іх справа была звязана з затрыманнем у Новай Баравой і пашкоджаннем машыны начальніка дэпартамента выканання пакаранняў. Вось, таму, канешне, можна казаць аб асабістай помсце. Смерць Андрэя Паднябеннага стала 9-й вядомай гібеллю палітвязня за кратамі. Першым загінуў у няволі актывіст з Бярозаўкі Вітольд Ашурак у траўні 2021-го. Сёлета ў траўні стала вядома пра смерць у пачатку года Валянціна Штэрмера. Пра тое, што, цытата, «у даволі блізкай будучыні будуць вызваленыя 1500 зняволеных», ужо некалькі разоў казаў Дональд Трамп. Чаму ж Лукашенка марудзіць з іхным вызваленнем? У цэнтры Еўропы тэрарысты набралі ў закладнікі людзей, так, трымаюць іх у беларускам ГУЛАГу і гандлююць. Ідзе звычайны гандаль. Вось, на жаль, сёння няма не выработаны якісь міжнародныя інструменты, які б маглі вось тут і зараз вось пакласці канец гэтаму гандлю. Напярэдадні праваабарончыя ініцыятывы абвясцілі запуск маніфесту «Рэліз Нау» з патрабаваннем вызваліць палітвязняў і заклікам да еўразвязу пачаць гуманітарны дыялог з Менскам. Ірына Дарафійчук, Белсат. Сілавікі працягваюць затрыманні ў межах справы беларускага гаюна. Апошнія з іх прайшлі на мінулым тыдні, пра гэта паведаміў праваабарончы цэнтр «Вясна». Там жа ўдакладнілі, што цяпер ёсць звесткі пра як найменей 61 фігуранта справы, якога змясцілі пад варту. То бок пераслед гэтых людзей цалкам верыфікаваны і пацверджаны. Агульная ж лічба затрыманых, азначаюць праваабаронцы, значна большая. Паводле «Вясны» людзей затрымліваюць у межах крымінальнага артыкулу спрыяння экстрэмісцкай дзейнасці. Пераважна мужчынаў. Таксама вядома пра шэраг судовых працэсаў, калі фігурантам прызначылі ад гэтак званай хіміі да пазбаўлення волі ў калоніях. Некаторым затрыманым падаўжаюць меру стрымання ў выглядзе ўтрымання пад вартаю на некалькі месяцаў. Беларускі гаюн, праект, які займаўся маніторынгам актыўнасці расійскага ды беларускага войскаў на тэрыторыі нашай краіны. Таксама ён публікаваў звесткі пра расійскія дроны, што заляталі ў паветраную прастору Беларусі. Праект спыніў працу сёлета ў лютым пасля таго, як доступ да яго чат-боту атрымалі сілавікі. Падзея, што не страчвае актуальнасці і ўжо больш як 5000 гадоў. 8 верасня мы адзначаем Дзень беларускай вайсковай славы, як напамін пра славутую бітву пад Воршаю.
З гэтай нагоды Рада БНР узнагародзіла медалямі за баявыя заслугі 75 беларускіх добраахвотнікаў, якія ваююць супраць расійскіх агрэсараў ва ўкраіне і стаяць плячо ў плячо з украінцамі. Бо сёння, як і больш за 5 стагоддзяў таму, Еўропа мусіць супрацьстаяць навале з усходу. Валера Руселік. Слава воршы ўжо не згорша. Роўна 511 гадоў таму, 8 верасня 1514 года адбылася адна з найбуйнейшых бітваў у тагачаснай Еўропе – бітва пад Воршай. Бітва, без перамогі ў якой аніякай Беларусі сёння магло б і не быць. Гісторыкі да сёння спрачаюцца наконт дакладнай колькасці войскаў, што сутыкнуліся ў той дзень на крапівінскім полі. Але фактам застаецца тое, што маскавітаў было нашмат больш за ліцвінаў. І нягледзячы на гэта, нашыя продкі разбілі нападнікаў з усходу. Гэта ўжо новы тып войнаў рэнесанснай эпохі, калі выкарыстоўваецца розныя тыпы ўзбраенняў, розныя тыпы войскаў, і гэта вымагала складанай каардынацыі. І трэба даць належнае Кастаціну Острожскаму, што, в прынцыпе, ён здолеў у той час вельмі удала вырашыць гэтыя цяжкія задачы. З атрыманнем Беларусю незалежнасці бітва пад Воршай упэўнена ўвайшла ў нацыянальны пантэон нашай краіны як дзень беларускай вайсковай славы. Вяршыняй святкавання слаўнай перамогі сталася ўрачыстая прысяга на вернасць свайму народу і айчыне, якую 8 верасня 1992 года на плошчы незалежнасці ў Менску склалі 12 беларускіх афіцэраў і каля 3000 жаўнераў запасу. Громадянин Беларуси, поступающий на войсковую службу, присягаю на верность Республике Беларусь и ее народу. Аднак у афіцыйны календар дзень беларускай вайсковай славы гэтак і не трапіў. А ўдзельнікі ягоных святкаванняў зазнаюць ціск і рэпрэсіі з боку ўладаў цягам усяго кіравання краінаю Лукашэнкам. Між тым традыцыя не перарвалася, і з пачаткам расійскай агрэсіі супраць Украіны плячо ў плячо з украінскімі жаўнерамі зноўку сталі і беларусы. Перамога, якая адбылася на поле ў Воршы больш 500 гадоў назад, а яна была наша супольная. Калі мы дзейнічалі народы, якія супрацьстаялі маскоўскай агрэсіі, дзейнічалі як адзіны кулак. І ліцвіны, і палякі, і з Валыні быў таксама свой кантынгент. Ну і плюс Кастаціна Острожскі, это все ж таки па паходжанню русінскі, украінскі князь. І тому, по сутнасці, зараз бітва пад Воршай всплывае як такі сімвал таго, што мы можам супрацьстаяць агрэсіі з усходу разам, калі зможам дамовіцца, скаардынавацца і тады даць такі адлуп ворагу, які зноў ідзе на нашы землі. А таму, перакананыя суразмоўцы Белсату, у Новай Беларусі гэтая дата абавязкова зойме сваё пачэснае месца і ў афіцыйным календары. Ну бо калі перафразаваць вядомую прымаўку, гуртом не толькі бацьку, але і Маскву біць лягчэй. Валер Руселік, Белсат. Расійскае кіно на дні беларускага пісьменства ў Лідзе. Тэатральны фестываль «Белая вежа» ў Берасці з адным спектаклем на беларускай мове. Як культурніцкія падзеі ўсё больш страчваюць беларускасць, распавядзе Наста Печанькова ў адмысловым дайджэсце. Прыгожыя дэкарацыі на фоне старажытнага горада, гучная прамова, сустрэчы з дзяржаўнымі пісьменнікамі і новы асфальт. Гэтак у Лідзе сёлета адзначалі дзень беларускага пісьменства. Это действительно народный праздник, это праздник белорусского языка в первую очередь. Вось толькі беларускай мовы на гэтым свяце было няшмат. Кульмінацыяй дня беларускага пісьменства стала ўручэнне нацыянальнай літаратурнай прэміі. Узнагароду атрымаў Вадзім Баравік з расейскамоўным зборнікам паэзіі «Иду по Минску». Я, как коренной минчанин, посвятил сборник в том числе и с нашей столицы. Сборник разноплановый, это и лирика, и социальная поэзия.
Дзяржаўны палітолог, нярэдкі госць эфіру Григорий Азаронка, больш вядомы сваёй прапагандай і адданасцю Лукашэнку, чымся літаратурнай спадчынай. А сколько еще осталось? Успею ли я, что задумал, чтоб время не расплескалось? Чтоб зря не прошли те годы, минуты, часы, мгновения. У другі дзень фестывалю адбыўся закрыты перадпаказ новай прапагандысцкай стужкі класнай рэжысёра Кірыла Халецкага. Карціна, што распавядае пра імкненні выпускнікоў працаваць у беларускіх вёсках, знятая па-расійску, бо частка касту акторы расійскага кіно. Праграма тэатральнага фестывалю «Белая вежа», які штогод адбываецца ў берасці, амаль уся складаецца з расійскіх спектакляў. 19 з 29 пастановак прывезлі тэатры з Тулы, Краснодару, Масквы, Омску ды іншых гарадоў Расіі. У той жа час беларускі тэатр на фестывалі рэпрэзентуюць 7 айчынных калектываў, і толькі адзін з іх, новы драматычны тэатр Менску, пакажа спектакль па-беларуску. Снова я вижу, как будто во сне тень от кулис. Акрабатычныя трукі, спецэфекты і дзіўны вобраз салісткі. Беларуская спявачка Наста Краўченка выпусціла кліп на песню «Матылёк». З гэтай кампазіцыі артыстка выступіць на конкурсе «Інтэрбачанне», што ўжо 20 верасня пройдзе ў Расіі. У Маскве актыўна рыхтуюцца да шоу, там днямі адбылася генеральная рэпетыцыя. Гледачоў на яго набралі з двара. Каля 800 актораў масоўкі апранулі ў нацыянальныя касцюмы і выдалі сцяжкі розных дзяржаваў. Беларуская заўзятарка, напрыклад, мела чырвона-зялёнае палатно і чамусьці какошнік. За 6 тысяч расійскіх рублёў, ці каля $73 у эквіваленце, а менавіта столькі каштавалі дзве здымачныя змены, акторы мусілі паказваць радасць на камеру. Цытата: «Мацней за гледачоў Еўрабачання». Як вядома, масоўцы забаранілі негатыўна выказвацца на адрас расійскай арміі, прыходзіць у жоўта-блакітным адзенні ды дэманстраваць экстрэмісцкую сімволіку. Тысячы гарадзенцаў прыйшлі паслухаць канцэрт расійскай поп-спявачкі украінскага паходжання Мары Крамбрэры. Артыстка, што ніяк не выказалася супраць вайны ва ўкраіне, стала хэдлайнеркою канцэрту да Дня гораду. Гэта не ўпершыню, калі расійскія поп-зоркі выступаюць на дзяржаўных імпрэзах у Беларусі і збіраюць аншлагі. Сёлета беларусы ахвотна наведвалі музычнае шоу Вольгі Бузавай, Ганны Асці, гурта «Рукі вверх» ды іншых. Настя Печенькова, Белсат. У менскага мотавелазаводу можа з'явіцца істотны канкурэнт. Новае прадпрыемства для выпуску ровараў лакалізуюць у свабоднай эканамічнай зоне горадня Інвест. Агульны аб'ём інвестыцый у гэты праект ацэньваюць на 3 мільёны еўраў. Займацца ж ім будзе кампанія «Ровары Макстер», зарэгістраваная ў нашай краіне сёлета ў чэрвені. Новы вырабнік, як заяўлена, будзе мець у лінейцы 15 мадэляў ровараў, у тым ліку гарадскія, горныя і гібрыдныя. Таксама ў планах наладзіць выпуск электраровараў для гарадскога карыстання. Пры гэтым прадпрыемства будзе арыентавацца на экспарт прадукцыі і засваенне новых рынкаў. Аднак ровары пад брэндам «Макстер» і цяпер можна купіць у Беларусі. Іх выпускае кітайская кампанія «Фокстер». Скорее всего, вот этот китайский производитель, он сейчас заходит на белорусский рынок, чтобы осуществлять производство. Скорее всего, это тоже будет частично сборочное производство тех же китайских велосипедов в Беларуси. В будущем, скорее всего, возможно, вот этот новый завод, да, по производству велосипедов, он будет все-таки специализироваться там на каких-то таких более современных, может быть, более дорогих моделях, на электровелосипедах. А мотовелозавод, ну, тогда займет такую более базовую нишу там, дешевых велосипедов. На прыпынках грамадскага транспарту ў Менску больш не будуць усталёўваць электроннае табло з раскладам. Пры гэтым ужо дзейныя прылады, а іх на сёння ў сталіцы каля 500, прыбіраць не будуць. Як высветліла выданне «Мінск новасці», прычынай гэткай пастановы адсутнасць сродкаў. У Мінсктрансе журналістам патлумачылі, што падключэнне экранаў на прыпынках патрабуе дадатковых выдаткаў, у тым ліку на электраэнергію. Там жа адзначылі, што сёння ў пасажыраў ёсць мабільныя тэлефоны з доступам у інтэрнэт, з дапамогаю якіх можна спраўдзіць актуальны расклад для пэўнага прыпыначнага пункту. Акрамя таго, час прыбыцця транспарту ад ліпеня можна даведацца па адзіным кароткім нумары 488.
Злучаныя Штаты Амерыкі змянілі правілы выдачы візаў. Цяпер беларусы могуць падаваць дакументы толькі ў 2 гарадах – Вільні і Варшаве. Адпаведную пастанову прыняў Дзярждэпартамент ЗША. З 6 верасня турыстычныя і іншыя неіміграцыйныя візы Злучаных Штатаў трэба афармляць у краіне грамадзянства ці сталага пражывання. Для дзяржаваў, дзе консульствы ЗША не працуюць, вызначаны асобны спіс. Нашыя суайчыннікі могуць падацца на візу ў сталіцах Польшчы і Літвы. Расейцам жа пакінулі Астану і Варшаву, украінцам Кракаў і Варшаву. Да гэтага часу прайсці сумоўе і падаць на турыстычную візу ЗША можна было ў любой краіне. Папярэдне прызначаныя сумоўі адмяняць не будуць, але час чакання можа павялічыцца. З 1 лістапада мяняюцца і правілы для іміграцыйных візаў. Беларусам даступная толькі Варшава. Новыя абмежаванні не датычаць дыпламатычных і службовых візаў. Напярэдадні вечарам больш чым на гадзіну месяц цалкам увайшоў у цень зямлі. У гэты ж час частка сонечных прамянёў, якія прайшлі праз зямную атмасферу, дасягнула спадарожніка нашай планеты і афарбавала яго ў незвычайны колер. Кадры поўнага зацьмення месяцу прапануем паглядзець без каментара.